сімвалізм присутності білорусаў і абароны Бахмута у тым, што мы тут сваёй справай даводзім, што мы беларусы гэта не ёсць улада, каб нас не асэнсоўвалі ўсё насельніцтва нашай краіны, ўсю беларускую нацыю з той хунтай, якая захапіла ўладу ў Беларусі. Пра рэжым унутранай акупацыі Лукашэнкі я маю на ўвазе. І шмат было выпадкаў, калі мы на пазіцыях ідзем наперад, робім працу, прыходзім, прыносім трафеі, зачищаем пазіцыі. Повертаемся на передние позиции наши, хлопцы кажут, блин, дайте я с вами сфоткаюсь, покажу своей дружині, бо вона мені весь час каже, от ці бульбаші кляті, от я їй покажу, що білоруси, хто такі білоруси. От, такий був випадок. Були випадки, коли хлопці, вже знають наш клич, коли ми скажемо, хто ви, білоруси? О, білоруси, живе Білорусь. Тобто люди вже знають наше гасло. Ось. Гэта мы зараз сваёй справай, сваімі ахвярамі, якія тут прылітай кроўю, мы записываем у гісторыю Украіны наш унёсак у перамогу добра над гэтым злом Мордара. Таму гэта уся значнасць нашай прысутнасці тут можна будзе ацаніць праз пэўны час, праз пэўнае пакаленне, перыяд пакаленняў. Як мы зараз, я ў школе вывучаў справу сваіх дзедоў-прадзедаў, як я навучаюсь у школе, ўжо чытаў і вучыў пра Беларускую народную рэспубліку, ужо самастойна тата мне распавядаў пра слуцкі збройны чын, пра ўсе гэтыя знакавыя падзеі, якія мелі сэнс для таго, каб прынесці беларускую ідэю у пакаленнях і рэалізаваць яе ў незалежную Беларусь. Таксама і гэты ўнёсак наш будзе сапраўды па-правільнаму ўжо ацэнены з часам пакалення 2 зменіцца, калі ўжо будуць казаць, што беларускі полк, батальён Волат таксама клаў жыцця сваіх ваяроў, праліваў кроў за агульную мэту. Мэту свабоднай Украіны, свабоднай Беларусі. Таму зараз дакладна мы не можам нават сказаць, наколькі важлівым ёсць наша тут прысутнасць.